Аагнешка Рамашэўскай гузы больш не з'яўляецца дырэктаркайбіюсату. Заснавальніцу і кіраўніцу тэлеканалу звольнілі пасля 17 гадоў працы. Як патлумачыла Аагнешка Рамашёўская гузы спачатку ёй прапанавалі звольніцца на ўласнае жаданне на надзвычай карысных для яе ўмовах, але яна не згадзілася. Таксама заснавальніца Белсату даведалася, што бюджэт тэлекналлу скароссяць амаль на палову, а расейскаоўныя праграмы імаверна перанясуць на тэлеканал ТФП World. Рашэннем кіраўніцтва польскага тэлебачання функцыю дырэктара будзе выконваць Алексей Ддзікавіцкі. зіала. Отшымалам документ сёння я атрымала документ згодна з якім мяне звольнілі пасля 32 гадоў працы на польскім тэлебачанні і 17 гадоў кіравання тэлеканалам бел сад разумею што сёння моя місія скончаная шчыра кажучы мне вельмі шкада бо гэта было маё дзіця маю надзею что місія белсату якую мы задумалі шмат гадоў таму будзе нейкім чынам працягнутая сад цяпер гэта не толькі тэлебачанне гэта медаль платформа сацыяльныя сетки каналы у ютьюбе программы такая наша проддукцыя дакументальныя фільмы але таксама культурніцкіе адукацыйныя моўныя проектекты я вельмі б не хацела каб гэта абмежавала наша магчымасці ролию билсау было таксама тое что гэта была шырокая платформа скіраваная на ўсход там мы мелі программы пара сама насглядяць в украіне у значнай ступені наши программы маюць популярнасцю Росеі гледзячы на тое як выглядае міжнародная сітуацыя ў рэгіёне цяпер і хто раз дае карты ў рэгіёне, а гэта рассея і Путін. Паказваць гэта ў цэлым было вельмі істотна. Неразуменне гэтага будзе вялікую памылкаю. Паглядзі, можа пастанову скараціць фінансавання адменяць Адамя рэакцыі і свайго ўласнага хацеў бы сардэчна падзякаваць спадарнне агежца Рамашэўскай вузы за стварэнне і кіраўніцтва беларускім незалежным тэлебачаннемм. За гады дзейнасці і змагання у імя ад дэвізу за нашу і вашу сва свободу. Вашая праца спадарняагнешка ўжо ўвайшла ў гісторыю.